Падрыхтоўка до 1 верасня ў 10-й гімназіі пачалася загадзя яшчэ падчас мінулага навучальнага года. Адноўлены ўсе вучэбныя кабінеты, залі і нават калідоры. Кожны школьны закуточак стаў прыгажэйшым, але рамонт не толькі касметычны. Некаторыя класы пераменены поўнасцю. Да такіх адносіцца кабінет хіміі. Зменены столь, падлога, сцены, мэбля. Выдзелены абсталяваны пакой для вучнёўскіх заняткаў па падрыхтоўцы да алімпіяд і іншых інтэлектуальных конкурсаў. Закрануў вялікі рамонт і пачатковую школу. Напрыклад, гэты кабінет однозначно не познают навучэнцы. Тут не засталося ни одной детали от старого интерьера. Силами родительской общественности, благодаря спонсорской помощи, преображен кабинет начальных классов, в котором будут заниматься учащиеся 2А, 3Б классов. Остался последний штрих – собрать и установить ученическую мебель. У калідоры дзеці змогуць любавацца асабістымі малюнкамі і працамі сяброў па школе. Другое жыццё рэчаў. Пад такой назвай гімназію ўжо каторы год рэалізуецца аўтарскі праект настаўніка выяўленчага мастацтва Алены Сербінай. Дзякуючы ёй старая мэбля з дапамогай спадручных матэрыялаў ператварылася ў дызайнерскую. Сад Гёте перамясціўся ў вестибюль. Тут можна будзе праводзіць вучэбныя і індывідуальныя заняткі. Добраўпарадкаваць школу, прыбіраць у класах, дзе хутка пачнуцца урокі, дапамагаюць самі вучні. Зараз у іх праходзіць летняя практыка. Сегодня мы первый день проходим практику. Мы пололи клумбы, поливали цветы, но еще много чего сделаем. В прошлом году я тоже помогала школе быть чистой к 1 сентября, чтобы вместе с одноклассниками сесть за чистые парты и сидеть в чистом ухоженном классе. Также мы помогали прибирать двор нашей школы, чтобы на линейке все радовались первому учебному дню. Школьныя мерапрыемствы з новага навучальнага года будуць праводзіцца ў адноўленым актавым зале, які цяпер абсталяваны камфортнымі тэатральнымі крэсламі. Разам з імкненнем прыгожа і сучасна аформіць памяшканні школы асаблівая ўвага надаецца стварэнню бяспечных умоў для адукацыйнага працэса. Так, згодна тэхніцы бяспекі, шпалеры замяніла дэкаратыўная штукатурка, а масляную фарбу акрылавая. Ремонтно-строительные работы выполняли и педагоги, и родительскую общественность мы привлекали. Также различные строительные организации, поступала спонсорская помощь. И даже учащиеся помогали сделать последние штрихи на практике, занимаясь общественным трудом. Они чистили, мыли, цветы поливали, ухаживали за растениями на гимназическом участке. И, конечно же, все эти виды работ выполняются для того, чтобы создать комфортные и безопасные условия для учащихся. Апошнія прыгатаванні падыходзяць да свайго завяршэння. Сумеснымі намаганнямі настаўнікаў, вучняў і бацькоў школа амаль гатова да пачатку навучальнага года. Праз 25 дзён прагучы доўгачаканы званок, за школьнай парты сядуць некалькі соцень вучняў. Дакладней 924 навучэнцы. Алесь Ушаков, Іван Бялкоў, МКТБ.